Лунінец пасля перапынку вяртае статус матабольнай сталіцы Палесі і разам з Пінскам гатовы прымаць матабольныя спаборніцтвы любога ўзроўню. Гэта стала магчымым дзякуючы праведзенай капітальнай рэканструкцыі мясцовага матадрома. Яна адбылася ў межах реализации программы развития ДТСААФ. Луннятчина является родиной мотобола. И то, что в Лунинце не было стадиона достойного уровня, то есть европейского уровня, это было несправедливо. Поэтому мы решили исправить эту ошибку, и сейчас вот этот стадион вы видите. Згодна з праграмай таварыства для лунінецкай матабольнай каманды набыта новая тэхніка і адрамантавана старая. Што тычыцца ўласнай рэканструкцыі стадыёна, то яна ўключыла ў сябе рамонт адміністрацыйнага будынка, монтаж новых трыбун на 1000 месцаў, ахоўныя агароджы і электроннага табло, а таксама новае асфальтаванае пакрыццё. Акрамя таго, на матадроме з'явілася аўтаматычная сістэма пажаратушэння, відэаназірання і мойка для мотоциклов. На ўсё было выдаткавана каля 570 тысяч рублёў. Это хорошее поле, потому что таких аналогов в Беларуси только два. Это в Пинске и в Лунинце. На асфальте хорошо катается, не так, как на Гарі. Падчас адкрыцця матадрома адбылося ўзнагароджанне пераможцаў і прызёраў леташняга матабольнага сезона. Большая частка ўзнагарод у піншукоў. Самая тытулаваная каманда Беларусі, аўтамабіліст, у 24-й раз стала залатым прызёрам нацыянальнага першынства і ў чарговы раз абсалютным чэмпіёнам Цэнтральнай еўрапейскай лігі. Што яшчэ раз пацвярджае развіццё спорту ў рэгіёне на вышыні. В Брестской области очень пристальное внимание уделяется спорту, физической культуре, да, развитию технических видов спорта. Но Лунинец на этом фоне он также выделяется. Здесь есть прекрасная ледовая арена, которая деткам позволяет заниматься хоккеем. Здесь есть замечательный плавательный бассейн. Здесь есть легкоатлетический футбольный стадион. Есть футбольная команда, которая принимает участие в первой лиге. Пасля ўрачыстай праграмы гасцей свята і мясцовых аматараў матабола чакала сустрэча заўзятых сапернікаў пінскага аўтамабіліста і каманды «Лунінец». Тацяна Будгусаім, Людмила Салзна, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».